Добрага дня. Я пачынаю чытаць падборку сваіх апавяданняў, няхай выбачае юнацтва. Гэта кароткія гісторыі з жыцця студэнцкай моладзі 70-х, 80-х гадоў савецкага часу, калі мала ўжо хто верыў у ідэі і лозунгі камунізму, але ж і не было навукі, а як будаваць самае звычайнае, непаказное, неўзорна-плакатнае, чалавечае жыццё. Сягоння нас атачаюць коучы, псіхааналітыкі, псіхолагі. Тады ніхто не ўчыў моладзь стасавацца між сабой, паважаць сябе за тое, што ты нарадзіўся чалавекам. Гэта хутчэй гісторыі памылак, непазбежных у крывадушных грамадстве. У такім негатыўным сягонняшнім часе, у такіх прыкрых навінах мне захацелася пачытаць настраёвыя апавяданні для адпачынку. Гэта апавяданні для дарожнага чытва. У іх няма ні філасофскага роздуму, ні разваг на балючыя вострыя тэмы. І я не акторка, дыктар з мяне ніякі. Буду старацца, але выбачаюся. Уловіць вуха матыў, прамільгне знаёмая мелодыя, а сэрца зоймецца ад хвалявання дзесьці там, у імгненні твайго юнацтва, у даўным часе жыцця застаўся кавалачак цябе, балючы, востры, жывы больш, чым ты сябе зараз адчуваеш. Музыка здольная выявіць квінтэсэнцыю моманту гісторыі, часу, проста адрэзка чалавечага жыцця. Усяго колькі гукаў ухапілі, паланілі, зашыфравалі і пакінулі там частку тваёй душы. Апавяданне першае. Ёрш. Машынальна памацніла гук радыёпрыёмніка. Не, прозвішча такога я ніколі не чула. Імя, па спецыяльнасці выкладчык музычнай школы. Так, а галоўнае тэмбр голасу, рэдкі, мяккі, грудны, у той жа час з заварожваючай хрыпацой і гэты падвойны абертон, быццам у тэрцыю. Чыста сірэна. Ну, канешне, ёрш. Але козы, ёрш і козы. Гераіня перадачы дзялілася спрытам выжывання ва ўмовах татальнага крызісу. Рэкламавала надзвычайна смачныя і карысныя прадукты спажывання са сваёй фермы. З захапленнем хваліла коз зааненскай і тоггенбургскай парод, на малацы якіх выхавала сваіх дзяцей. Папраўдзе, яна не ёрш і не эрш. Калі скласці вусны трубачкай і выдзьмуць гартанны своеасаблівы адмыслова кельцка-нямецкі умлаут, штосьці сярэдняе між гукаў о, е, ё, атрымліваецца менавіта той, патрэбны для яе мянушкі. Эрш. Эрш. Мянушка, створаная ад кораня яе рускага прозвішча, пасавала яе неардынарнаму, яркаму, супярэчліваму, але заўсёды цёпламу вобразу куды больш, чым нечаканае, як гук скінутага на падлогу посуду. Халодныя былі давешка, бляклая, як позірк нялюбай жанчыны, зусім выпадковая і невыразная у імя Люда. У групе ёрш была з мясцовых, адрозна ад нас, прыезджых, значыць, не свойская, крыху адасобленая, бо не жыла разам з усімі ў інтэрнаце. Лічылася, што паступіла без падрыхтоўкі, і менавіта мне даручылі падцягнуць яе да нашага ўзроўню. Люда старанна і паслухмяна, бысціплы хутарскі вучань перад важным гарадскім настаўнікам, з'яўлялася на кожны вечар на назначаны урок. Акуратна клала перада мной хабар, гасцінец, сакавіты чырвоны яблык, шакаладную цукерку, пасцілку альбо заморскі тады яшчэ нябачны плод банан. Маці працавала ў мясным аддзеле цэнтральнага гастранома. Лічы, міністр, з першых заняткаў я зразумела,
Штосьці тут не зусім так. Альбо вучаніца геніяльна адораная, альбо веды яе значна пераўзыходзяць мае, толькі чамусьці прыхоўваюцца. Зараз думаю, ці не з таго падсвядомага рамяства выжываць. Ад студэнтаў без падрыхтоўкі куды менш патрабавалася, чым ад выпускнікоў музычных школ. Хтосьці разумны падказаў: не высоўвайся. Сярод групы Ёрш завяла сяброўку, запрашала ў свой дом, а тая прычэпам цягнула і мяне за сабой. Уклад сям'і нам падаўся не тутэйшым, але зусім не саўковай заможнасцю, якую, працуючы ў гандлі, росквітным для краіны саветаў часам, можна было лёгка арганізаваць. Уражвала не наяўнасць мэблі чэшскай вытворчасці, дываны і крышталь, не пачастунак, які падаў на жорсткаўскім падносе малодшы хворы людзін брацік-інвалід. Хоць растваральная кава толькі-толькі з'явілася ў дэфіцытным асартыменце, усё ж не дацягвала да цуду ні сервелат, ні салямі, ні зялёны балгарскі гарошак глобо, не той смачны жоўценькі маянэз у шкляных слоечках пад закруткай не маглі асабліва ўразіць. Мова, выхаванне, паводзіны, адносіны міжсямейнымі, усведамленне сябе значнай, годнай адзінкай свету. Гэта пры тых жа умовах, што і ў нас, здаваліся незразумелымі. Усё было інакшым, індывідуальным, не агульнапрынятым, нетыповым. Прытым мы ж ведалі, бацька Люды працуе шафёрам камунальнай гаспадаркі на палівачнай машыне. Падмятае і мые адзіную ў горадзе вуліцу маладзёжную. І вось якім зараз бокам прыстасаваць да гэтай сям'і вунь таго адчайнага і закончанага славяніна пралетарыя, які снуе на аранжавай палівачнай бочцы туды-сюды ўздоўж дзвіны, мы не зналі. Ад майго бацькі перадалося мне вострае адчуванне крыві. Да таго ў дзяцінстве я бывала ў падобных сем'ях. Па маці Ёрш выходзіла пародзістай габрэйкай, што сама Люда, што мама, фаіны ранеўскія, і баскетбольным ростам, такім рэдкім у той неаксельрадскі час, і магутнай паставай, і неардынарнасцю знешняга выгляду, і бліскучай здольнасцю тонка, віртуозна, жартам парыраваць на хамства, і жорсткай непаслухмянай грывай валос, і кранальным напалову твару носам, і вачамі, апраўленымі цяжкімі чарапашкавымі павекамі, і позіркам, напоўненым філасофскім смуткам і іроніяй. Ужо на другім курсе Люда са сціплай няўклюднай школьніцы раптам ператварылася ў супермадам, незаўважна, але грунтоўна заняла сваю нішу. Яна стала самай сапраўднай фарцоўшчыцай, а мы карысталіся яе паслугамі. Ёрш прыносіла ў гурчатло торбы з моднымі блузкамі, з усіх пакойчыкаў наляталі цікаўныя і рвалі з рук, нягледзячы на нятанны кошт. 45 рублёў, пры стыпендыі 30. Яна апранула дзяўчат. Калі хтосьці з наіўных дапытваўся: «Дзе ты бярэш?» Ёрш усміхалася уласцівай толькі ёй загадкавай крыху усмешкай і маўчала. Потым знаходзіўся хтосьці, здольны наіўнаму ціха патлумачыць: «Ты што, не ведаеш? Яна ж з палякамі жыве». А да наіўнага ўсё роўна не даходзіла, як гэта можна жыць з палякамі і чаму з такога жыцця атрымліваецца модная прыгожая вопратка. Ёрш показывала сяброўцы маленькі нататнічак са спісам нязвычных імён: Ежы, 10 рэ калготкі крэм, Тадеуш, 5 рэ памада касметычка Станік, Янак, 15 рэ, Збігнеў, парасолька. Люда перафарбавала ў персікавы колер свае валасы ад фена і замежных шампуняў, чаго пакуль што не мелі нашы дзяўчаты. Яны рабіліся пышнымі, як у артысткі. Ёрш насіла маленечкую дамскую сумачку, мара нашых модніц, і складаны парасончык. Праз хуткі час такімі парасонамі і рыдыкюльчыкамі забяспечыце на ўсіх жадаючых.
Давялося такі нам дазнацца, якім бокам стасуецца галава сямейства да свайго гнязда, як праяўляецца яго неўтаймаваны пралетарскі дух. Познім вечарам, утойваючы ад вахцёркі, ерша прывялі ў гурт-жытло. Збіраліся толькі паслухаць прыгоды ды разбегчыся. Свае доўгія, дужыя ногі, аформленыя ў модныя гіпюровыя калготкі і не менш модныя туфлі 41 памеру, яна закруціла ледзь не ў 3 вузлы. Па патрабаванні якогось негалоснага этыкету, прысеўшы на казённы табурэт, і адразу бедны пакойчык гурт-жытла ператварыўся ў салон. Пры ўсёй эксцэнтрычнасці Ёрш заставалася сапраўднай да апошняга атама, жывой, эмацыянальнай, з гучным смехам, моцным голасам. Ёрш заўсёды віхура. Раптам яна разгаласілася. Жаласна, надрыўна, так непрывычна было глядзець на трэмала яе плячэй. Насыпалі і слёзы, акуратна і памінутна выціраемыя тоненькай, прыгожай, з вышыванкай па ражках насовачкай. Дома бушуе п'яны бацька, мамка хаваецца ў суседзяў, хворы брат босым на вуліцу выбег, а ёй няма дзе начаваць. Ледзь сунялі, з ярша пёрлі слёзы і крыўда ўперамешку з рогатам, калі ўспамінала бацькавы вычварэнні. Потым зноў пачыналася істэрыка. «Я твою чайку з балкона шпурну!» Ён так маю чапу пукаёвую сабачку заве. Карацей, як ва ўсіх нармальных, здаровых савецкіх сем'ях, у знак салідарнасці ярша мы яшчэ больш полюбілі. У маім жыцці пасля размеркавання і раз'езду Ёрш з'яўлялася знянацку і бурна. Уступныя экзамены ва ўніверсітэт, мнагалюднае фае, пасярод круглай, як арэна цырка, залы, Ёрш падбегае да мяне, кідаецца ў абдымкі, задзірае маю клёшную сукенку да вушэй, правярае, ці праўда, што без шпаргалак паступаю. Тут жа, не мігнуўшы вокам, падняла сваю спадніцу. Во як трэба на экзамен узбройвацца. Сцёгны люды ад калена да трусоў пакрэслены формуламі пабудовы двайной дамінанты, павялічаных септакордаў, спараджэння трытонаў. Яе старэйшы брат здаваў выпускныя гэтай жа навучальнай установы і тым летам дэбютаваў на славянскім базары. Тады яшчэ конкурс польскай песні у якасці вядучага, пасля стаў шоуменам саюзнага маштабу, але чамусьці пад іншым прозвішчам. Вакзал, мітусня, зноў Ёрш, яркая сукенка ў белы гарох па чырвоным полі на 8-месячным жываце, з ёй дзяўчынка гадоў 5. Прыехала з дачушкай пайграць у марскі бой на аўтаматах. «Прывет! Намяняй мне хутчэй 15-шак!» Яны гадзіны паўтары на вачах зачараваных пасажыраў весела і гучна бамбардзіравалі віртуальныя эскадры эсмінцаў.